Сёлета ў Беларусі і Расіі зноў загаварылі пра інтэграцыю, супраць якой масава пратэставалі ў 90-х годах. Тады Беларусь таксама збіралася падпісваць пагадненні з Расіяй. Што канкрэтна збіраліся падпісваць, людзі не ведалі. Як не ведаюць і цяпер. Першы буйны пратэст супраць інтэграцыі. Галоўны арганізатар акцыі Васіль Быкаў. Ад 20 до 40 тысяч удзельнікаў сабраліся на плошчы Незалежнасці і рушылі праспектам, прорвавши кордоны милиции. Заявление белорусского лидера Александра Лукашенко о скором подписании союзного договора безусловно всколыхнули людей. Но мы категорически протестуем, когда всякого рода соглашения подписываются за спиной нашего народа, за спиной наших людей. Митинг протеста в Минске завершился тем, что его участники собрали несколько мешков с мелкими белорусскими купюрами на покупку, как было сказано, билета в Россию для президента Лукашенко, который туда очень хочет. Лукашенко и Ельцин подписывают дамову об стварэнні расійска-беларускай супольнасці. У Менску з гэтай нагоды збіраецца 30-тысячнае шэсце. У Менску праходзіць самы масавы чарнобыльскі шлях за ўсю гісторыю. Людзі збіраюцца ля Акадэміі навук і ідуць маршам па праспекце Францішка Скарыны. Цяпер гэта праспект Незалежнасці. На шляху паўстаюць машыны міліцыі, але дэманстранты іх перакульваюць. У лякарні пасля акцыі трапляюць сотні сілавікоў і удзельнікаў. Лідары апазіцыі зазнаюць крымінальны пераслед. Лукашенко и Ельцин подписывают союзную дамову с Россией в Москве. Вместе, уверенно, двигаясь к союзному государству. Некалькі десяткаў тысяч беларусаў выходзяць пратэставаць да опернага тэатру ў Менску. Людзі спрабуюць прайсці да расійскай амбасады, але шлях ім перакрываюць міліцыянты. Пасля сутычак дэманстрантаў з сілавікамі акцыю разганяюць. Сотні удзельнікаў затрымліваюць. У Гародні праходзіць шэсце патрыётаў. Так пазней назвалі невялікую, але адну з самых гучных акцыяў. Некалькі дзясяткаў маладых хлопцаў выходзяць у цэнтр гораду з паходнямі. Каля універсама ля вуліцы Савецкай на іх выходзяць спецназаўцы. Хлопцы адбіваюцца паходнямі, за іх заступаюцца выпадковыя мінакі. Шэсце разганяюць слезацешным газам. Ёсць пацярпелыя з абодвух бакоў, але абыходзяцца без крымінальнага пераследу. У Менску збіраюць марш свабоды супраць інтэграцыі з Расіяй на плошчы Якуба Коласа ад 20 до 40 тысяч. Калёна кіруецца па праспекце і вуліцы Сурганова да плошчы Бангалор. Але пасля мітынгу калёна зноў разварочваецца ў цэнтр гораду. Дэманстранты ідуць па вуліцах Богдановича і Варвашэні ў надзеі прайсці да цэнтральнага праспекту. Дарогі перакрытыя. Ля моста праз Свіслач на вуліцы Першамайскай мітынгоўцаў чакае трайны кардон за мапу. Палітык Мікола Статкевіч ідзе на перамовы з міліцыяй, каб дэманстрантам далі адысці. Але калі калёна разварочваецца назад, амап атакуе. Самыя актыўныя удзельнікі акцыі кідаюць у амап кавалкі тратуарнай пліткі, якая чамусьці складзеная ля месца, дзе пратэстоўцы сустрэлі кардон. Акцыю разганяе спецназ. 200 чалавек звяртаецца па медыцынскую дапамогу, а ў міліцыі завозяць 62 адміністрацыйныя справы і 7 крымінальных. Мікалай Статкевіч апынаецца ў турме, дзе абвяшчае галадоўку. У выніку яму даюць умоўны тэрмін. Пасля гэтых акцый гаворка пра аб'яднанне з Расіяй часова спыняецца. На 8 снежня сёлета ўлады Расіі і Беларусі запланавалі падпісанне чарговых дакументаў аб інтэграцыі. Што ў іх напісана, беларусам дагэтуль не палічылі патрэбным паведаміць.